Добрый дзень усім добрым людзям. Як я заражаю нашу сямейную машину авто ID4. Вось тут у меня стоит порт CCS. Это тут медленная зарядка переменным током. Там унизу стоит заглушка на хуткостную зарядку постоянным током. Тут пераходник адмысловы Type 2 на GBT. І вось гэта старая зарадка, якая засталася у мяне яшчэ ад кітайскага аўто і з партом GBT. Вось пераменнага тока. І яно добра тут адмыслова ўсё зараджае. Тут стаіць адмысловая шафа. І у мяне стаіць тут індыкатар, які заўжды мне паказвае, колькі тут напругі і току, каб я мог разумець, ідзе зарадка, не ідзе і наколькі прасоджваецца напружанне. Таму што зараз мне тут паказвае, я бачу мои вочы, што тут 207 вольт, 6,4 амперы. Тут у сярэдзіне ахоўны дыф-аўтамат, каб нічога не здарылася. І зразумела розетка на 32 амперы 5-палюсная. Хаця заходзіць сюды не столькі трэба, так? І побач таксама дыф-аўтамат, не таксама, а гэта дыф-аўтамат ужо без УЗО. І тут розетка. Ну гэта я керхер запітваю, альбо можна запітваць таксама яшчэ одну зарадку. І вось боўтаецца сама зарадка. Яна тут у меня ляжыць, вісіць тут дзень і ноч, і ў зной, і ў снег, і ў дождж, нічога не баіцца. Якасная індыкацыя, які заўжды мне разным колерам паказвае, як ідзе працэс. І што самае галоўнае, на гэтай зарадцы я магу выбіраць сабе ток. Ну, зараз дрэнна бачым, але вочы бачаць добра, што ў мяне тут 6 ампер, колькасць зарадзілася, паказвае ўсё гэта, колькі ўвайшло кілават, вельмі зручна. І вось гэты кабель, ён боўтаецца, тут у мяне ляжыць і ідзе да аўто. І аўто уключаецца. Хочацца звярнуць увагу на якасць злучэнняў. Ад гэтага вельмі залежыць бяспека вашага аўто. Яно павінны быць кантакты уваходзіць вельмі шчыльна, і каб дастаць, трэба прыкласці намаганне. Вось тут я пастараўся, каб дастаў. І зараз вось гэты пераходнік, яго каб дастаць, трэба вельмі пастарацца. Вось такія кантакты, звярніце ўвагу на якая ізаляцыя вакол іх, на якасць кантактаў, таму што розныя пераходнікі могуць быць па-рознаму. І ізаляцыя, і кантакты, і ўсё астатняе. Таму, калі будзеце набываць, заўжды пытайцеся у чалавека пра наколькі якасная гэты пераходнік і які гэта бренд. Усім усяго найлепшага і вандровак без прыгод.